Апошні клещ, якого доставили у Брэсцкі центр гігіены і эпідэміялогіі для даследавання, сваю ахвяру знайшоў у лесапаркавай зоне мікрараёна Кавалёва падчас жаночага свята 8 сакавіка. На шчасце, узбуджальніка захворванняў у насякомага выяўлена не было. А вось першы укус у нашай вобласці сёлета зарэгістраваны 7 студзеня на тэрыторыі Брэсцкага раёна. Пацярпела 5гадовае дзіця. Па апошніх падліках ужо выяўлена 7 укусаў, у 3 выпадках дзяцей. Дарэчы, амаль палова гэтых кляшчоў инфицированы лайм-боррелиозом. Последние годы, особенно последние 5 лет, у нас клещи активизируются очень рано. Первые укусы у нас регистрируются в январе, феврале месяце. В прошлом году тоже был первый случай укуса зарегистрирован не 7, а 9 января. Беловежская и Ружанская пушчы, лесные массивы Маларычыны, Косаўская зона у Івацевіцкім раёне, Бронная гора ў Бярозаўскім найбольш аблюбаваны кляшчамі. Дарэчы, можна іх сустрэць і ў парку, скверы, нават у агародзе. А вось ці ведаюць берасцейцы, што рабіць, калі ім пад скуру трапіла гэтае небяспечнае насякомае? Можно даже ниткой, берется нитка с любой части одежды, вытягивается. И главное его не вырывать из себя, потому что когда вырываешь, голова отрывается, он потом начинает гнить там, да, то есть это никогда не надо делать. Можно, вот если у людей часто карточки пластиковые есть, острый делается такой вырез на карточке, и вот так вот получается он этим вырезом поддевается, и сам как-то осторожно тоже достается. Говорят, что, возможно, надо это место помазать подсолнечным маслом. И он должен сам... Или его надо извлекать против часовой стрелки. Надо обращаться как бы в инфекционную, в поликлинику или в больницу. Ну, или попытаться выкрутить пинцетом против часовой стрелки. Закрытае, пажадана светлых тоноў адзенне, спецыяльныя сродкі, рэпеленты ад кляшчоў, а таксама уважлівасць саміх грамадзян. Галоўныя меры прафілактыкі пакусаў. Калі вы ўсё ж такі сталі ахвярай кляшча, неабходна асцярожна зняць яго з цела і адразу звярнуцца да ўрача. А насякомае аддаць для даследавання ў цэнтр гігіены і эпідэміялогіі. Чем меньше он находится на теле, тем лучше для человека, чем он меньше инфицируется. Ну, после укуса клеща лицам обязательно нужно обращаться в учреждение здравоохранения, где им будет назначено профилактическое лечение и наблюдение. Энцефаліт і лайм-борреліоз – захворванні, якія могуць прывесці да лятальнага зыходу. Таму, як кажуць, папярэджаны, значыць узброены. Ганна Буйкевіч, Юрій Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».